Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой. Добрый вечер, сябры. А вы уже упрыгожили свой покойчик? Ой, привітання, детки. Добрый вечер, Рыся. С надыходзячым святом. Бусличек, а что это ты такое принес? Ну, як что? Ёлочку. Зараз паўсюль такие прыгожие ёлочки. Так зіхацяць. І мне захацелася самому паспрабаваць яе ўпрыгожыць. Паглядзі, ці добра ў мяне атрымалася. Да твою елку никому не треба показывать. Ты жартуешь, Рыся? Чему это я жартую? Твоя елочка больше святочный пирог нагадывая. Убирай свою елочку, потому что яна зусім няправільная. Схавай яе, як мага далей, пакуль не ўсе паспелі яе ўбачыць. А мне трэба тут упрыгажэнне для пакойчыка раскласці. Я правяраю, ці хопіць яго для ўсяго пакоя. Рыся, может, ты неуважливо поглядела на мою елочку? Я? Ды Рыся ніколі не глядзяць няўважліва. Рыся самая уважлівая істота сямейства каціных. Рмаў! Але я так стараўся. Знайшоў усё самае прыгожае і вырашыў прыгожыць ялінку. Буслік, табе гэта хтосьці падказаў? Ці ты сам павесіў усё гэта на дрэўца? Ніхто мне нічога не падказваў, я сам. Фух, а я думала, што цябе навучылі. А калі ты сам, тады дарую. Ты ж яшчэ маленькі і мала што ведаеш. Ой, добра. Аднясу ялінку і ўсё прыгажэнне зніму. Салют, сябры! Ой, прывітанне. Салют, Данік! Буслік, а ты куды сабраўся? Спаць захацеў? Ды не, у мяне важная справа. Няхай ідзе! Яму яшчэ шмат паспець трэба. А я думаў, мы трошки разам пагуляем. Не, я не магу. Нешта я вас не разумею. Можа, ты ідзеш навагодні сюрпрыз рабіць? А я яго ўжо зрабіў, але Рыся адправіла мяне з маім сюрпрызам. А мне паглядзець можна? Няма там на што глядзець. Я ёлочку упрыгожыў. Вось яна, аднак атрымалася не тое, што трэба. Дык дай паглядзець. Ну, глядзі. Ось, цудоўна, арыгінальна, прыгожа. Буслік, я б ніколі не падумаў, што ты сам можаш ёлку упрыгожыць. Ды я ад цябе такога не чакаў. Хлопчыкі, вы што там, згаварыліся? Няправільная у Бусліка ёлка і кропка. Вядома, я не дзядуля Мароз і не магу ацаніць ёлку як знаўца. Але ж ты хваліш Бусліка. Ну, хвалю таму, што мне гэта ёлка падабаецца. Дзякуй, Данік. Ёсць у мяне разумны камп'ютар, які дапаможа нам разабрацца, як правільна упрыгожваць елку. Данік, ты адразу адшукай адказ на пытанне. Ці можна упрыгожваць елку яблыкамі і цукеркамі? Дзякуй за падказку, так і зраблю. Дык мне адносіць ёлку ці не? Пачакай пакуль, потым аднясеш. Тут Данік далучаецца да вялікага камп'ютарнага розуму. Ага, добра, трошки пачакаю. Знайшоў! Традыцыя паўсюдна ўпрыгожваць елачкі да свята Новага году з'явілася не так даўно, не больш за 150 гадоў таму. А, ты адразу шукай, ці вешалі на елку сушкі ды яблыкі. А вось і адказ. Першымі ёлачнымі упрыгажэннямі былі яблыкі, ігрушы, цукеркі ды пернікі. Што? Дай паглядзець. Так, калі ласка. Так, першымі ёлачнымі упрыгажэннямі былі яблыкі, ігрушы, цукеркі ды пернікі. Ніколі пра такое не ведала. Нічога, затое цяпер мы ўсё будзем ведаць. І гэтымі смачнымі ўпрыгажэннямі можна было частавацца? Часцей за ўсё так і здаралася. Толькі дзеткам дазвалялася здымаць пачастункі ўжо пасля свята. А то і ёлачка магла застацца толькі з абгорткамі ад цукерак і з дзіркамі ад сушак. Так, гэта было не вельмі святочна. А яшчэ ўпрыгожвалі ёлку жаночымі пацеркамі. Ой, у мяне якраз такія ёсць. Буслік, хочаш, я дам табе іх, каб упрыгожыць тваю ёлачку? Дзякуй, Рыся. Значыць, моя ёлачка будзе яшчэ прыгажэйшай. Ну так,
Цяпер я зразумела, што ты ўпрыгожыў ялінку па старадаўніх традыцыях. Толькі буслік пра гэта не ведаў. Моя першая упрыгожаная ёлачка аказалася з такой гісторыяй. Сябры, зусім не важна, што будзе на вашай ёлачцы. Галоўнае, каб вы ўпрыгожвалі яе ў цудоўным настроі і з цудоўнымі пажаданнямі да ўсіх, хто завітае да вас на свята. Ой, я яшчэ больш цукерак павешу на галінках, каб усім маім сябрам потым было чым паласавацца. Правильно, буслік! Сябры, а вы ўжо прыдумалі, якое жаданне будзеце загадваць у Новы год? Так, у мяне ёсць адно запаветнае. Ой, лічу, што калі загадаць такое жаданне каля самай прыгожай ёлачкі, яно даволі хутка здзейсніцца. Да свята яшчэ ёсць час, а зараз давайце мульцік глядзець. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Будзем усе глядзець святочныя сны. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.